Сёння на Брэшчыне працуе 14 кінатэатраў, 2 з якіх у абласным цэнтры. У большасці з іх маецца лічбавае абсталяванне, якое дазваляе ў ногу з часам адсочваць навінкі сусветнага кінапракату. У наступным годзе ў планах аблічбаваць яшчэ і Драгічынскі, Ляхавіцкі і Ганцавіцкі раёны. На жаль, доля фільмаў менавіта беларускай вытворчасці ў кінатэатрах вобласці зусім невялікая, але стужкі айчыннай кінастудыі ўсё роўна не мінуюць наш кінапракат. Загруженность нашей киностудии на 99, а то и на 100%. Снимаются документальные художественные фильмы и телеканалы. Но на сегодняшний момент, конечно, тяжело бороться с магистрами так называемых брендов, великими дистрибьюторами. На сегодняшний момент на экраны сегодня выпускаем белорусский документальный фильм «53 минуты» под названием «Спадщина». К сожалению, нет возможности показать фильм «Купала», который номинирован на «Оскар». Он поедет в Канны за великими наградами. На урачыстае святкаванне 95-годдзя беларускага кіно у кінатэатр «Беларусь» прыехалі госці, сярод якіх ветэраны брэсцкага кінематографа і цяперашнія супрацоўнікі. У святочнай атмасферы падвялі вынікі, узнагародзілі лепшых. Наше кино – это динамично развивающее кино. И в конец года мы можем с гордостью сказать, что все показатели, которые были доведены и республикой, и областью, наше кино выполнено. Ну, вы сами прекрасно видите, что все мировые премьеры у нас стартуют в наших кинотеатрах Брестской области в одно и то же время со всем миром. Наш кінематограф на 30 гадоў маладзейшы за сусветны, але ўжо з першых крокаў да беларускага кіно прыйшоў поспех. Зняты ў 1926 годзе першы мастацкі фільм «Лясная быль» Юрыя Тарыча увайшоў у скарбніцу сусветнага кіно. Праз 95 гадоў шмат змянілася. Ёсць чым ганарыцца і ёсць да чаго імкнуцца. Але 100-гадовы юбілей беларускае кіно плануе адзначыць большым поспехам. Анастасія Цыкунт, Грана Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».